Усім, хто зараз мяне бачыць, мае шчырыя вітанні. Паціху скарачаецца дзень, святла робіцца ўсё менш. Холад захоплівае навакольны сусвет. Ад гэтага хінае смутак і туга. Хочацца адшукаць падставы для цёплых пачуццяў, яскравых эмоцый. Для гэтага мы і выпраўляемся ў чарговую фальклорную экспедыцыю. Гэтым разам з парадкавым нумарам 673. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае паўднёвага ўсходу краіны. Затупали сивые кони на помосте. Приехали, Манечка, ой, твои гости. Замкни, замкни меня, мамка, у комору, чтоб не взяли тые гостики, ой, дай с собою. Ці ж я цяпер, моя донька, гадавала, чтоб я цябе у камору, ой, замыкала. Ці ж я цябе, моя мамка, не гарую, што ты даеш мяне замуж, ой, маладую, маладую, дай купи мне зязюленьку, ой, лугавую, лугавую, лугавая зязюленька, ой, будет куковать, будет меня молодую, ой, рано побуждать, бо чужая мамка не побудись, только выйди на улицу, ой, дай посудить, ленивая, сонливая, ой, чужое дитя. Найперш трымалі кірунак у бок Калінкавіцкага раёна, прыехалі ў вёску Вялікія Аўцюкі, беларускую сталіцу гумара. Тут толькі пачутую вясельную песню нам наспявалі ўдзельніцы народнага фальклорнага калектыву «Аўцюкоўскія гаспадыні». А вось як здолеюць яе апрацаваць героі, што ўжо абаснаваліся ў студыі гуказапісу, зараз даведаемся. Завітваем да саунд-прадзюсара Геннадзя Сыракваша і спявачкі Настасі Рачыцкай. Снова рад приветствовать вас, дорогие наши друзья, дорогие телезрители. Сегодня мы начинаем работу над очередной хорошей песней, обрядовой песней, и в этом нам поможет исполнительница Настя. Настя, приветствую. Здравствуйте. Как настроение? Прекрасное. Какие впечатления от услышанной оригинальной версии песни и насколько это вписывается в твою концепцию как исполнительницы? Песня мне очень понравилась. Она достаточно лирического склада, мелодичная. Учитывая, что я люблю такие песни, мне будет интересно над ней поработать. Настасья Рачыцкая, спявачка, педагог па вакалу, салістка Беларускай дзяржаўнай філармоніі, салістка Нацыянальнага акадэмічнага народнага аркестра імя Іосіфа Жыновіча, лаўрэат шматлікіх нацыянальных і міжнародных конкурсаў. Отпусти вчерашний день, не принесший ничего. Помириться очень лень, не знаю, правда, для кого. Телефонные звонки обрываешь ты в сердцах, и короткие гудки у тебя стучат в висках. Все начинается с любви. Скажу тебе сегодня я, ты каждый миг благослови. Любовь и спутник, и судья, все начинается с любви. Неугомонной, как волна, и запульсирует в крови весенним трепетом она. Ой, оста моя раненька, Милюлечка я беленька, ще й сонька не взійшло, ліжка моє розцвіло, ще й сонька не взійшло, ліжка моє розцвіло. Ой, пойду я у сена, ліжка моє разрубила. Ой, ті брала, ті не брала, Василюшка пострічала. Ой, ті брала, ті не брала, Василюшка пострічала. Василюша, серця моє, зв'яжи сіна, в'язань моє. Василь сіна нав'язає, ще й на мене поглядає. Василь сіна нав'язає, та й на мене поглядає. Бачить дівка пригоженька, молоденька, ще й гарненька. А я сіна нав'язую, а диму дай поцелую. А я сіна нав'язую, а диму дай поцелую. Не дам личка целовать, а князь сена до хати. Коли любиш, не жартуєш, коля хати поцелуєш. Коли любиш, не жартуєш, коля хати поцелуєш. За работой он берется, сена несе, спина гнется, сена несе, помогает, жайки сватов засылает, сена несе, помогает, дальше сватов засылает. Ой, устану я раненько, Милюлечка я беленька, ще й сонька не взійшло, річка моє розцвіло, ще й сонька не взійшло, річка моє розцвіло, ще й сонька не взійшло, річка моє розцвіло. Канец восені, таму сёння мы праедземся па краіне, каб убачыць, як у розных рэгіёнах адзначалі адно з галоўных восеньскіх святаў ураджаю — багач. Дарэчы, багачом сяляне называлі лупку, запоўненую зернем з новага ўраджаю. А ці так гэта ў Раздзялавічах Ганцавіцкага раёна? Дети без вечери не ляжете. Добры дзень у хату. Ідзе багач багаты, адчыняй дзверы, хто яму рады. Вельмі рад я багачу. Дзверы адчыніць хачу. Ідзе багач чыстымі полямі, вязе багаты урожай возамі. Прыйшоў богач, кідай рогач, бяры семнічок, ды сей помаленьку. Дорогие хозяева, со снопом дожиночным, з огнем святочным пришли мы до вас и упэўнены, что гэты дажыначны снопік вы захаваеце ажно до самой вясны. Дні восеньскага раўнадзенства ў народным календары ім і папярэднічае свята Багач, свята ураджаю. Дбайны гаспадар імкнуўся да багача завершыць усе палявыя работы, нават пачысціць і схаваць да вясны земляробчы інвентар, які ў прыказках да гэтага свята называецца рагачом. Непасрэдна падчас багачоўскіх святак і праводзіліся рытуалы пакланенняў і ахвяраванняў галоўнаму богу сонцу альбо Даждзьбогу. Богач на покуть отправляем, а вам счастья и здоровья жадаем. Каб у вас у полі що родило, у хлявах велося, да и вам добре жилося. Спасибо, что нашу хату выбрали, да зайшли к нам. З добром і павагай к нам у хату прыйшлі, добрыя словы для нас знайшлі. Як вы зразумелі, асаблівым гонарам для кожнага гаспадара лічылася, калі менавіта ў ягоную хату прыносілі апошні дажыначны сноп і сейку з жытам. Жала молодица жито, о, жала, жала, я меже дитя, о, клала, клала, як виходить на з лесу, з лесу молодица дитя, а плаче. Плаче, ой, рад бы я подержать. Лёте, да боюся ко мне, драче. Драче, мать ведюхна мой бачухну. Чухну, побежив добро, Ошко, ошко, задере кору, ошко. Добрый день у хату. А ці можна і нам з вами богач сустракати? Мікіта, Мікіта, із євгочку жита, яще дежечку з'їв, ти на лавочку сів, яще дежечку з'їв, ти на лавочку сів. Як у нашого Мікіти кучерава голова, 3 дні шапку приміряли, то велика, то мала. 3 дні шапку приміряли, то велика, то мала. Як у нашого Нікіти ти червоні боти, де пішов Нікіта з дівками в зальоти, де пішов Нікіта з дівками в зальоти. Як у нашого Нікіти білі рукавиці, де пішов Нікіта з дівками в кашницю, де пішов Нікіта з дівками в кашницю. А в кашмовці той було веселенько, загуляв наш Нікіта до утра раненько, загуляв наш Нікіта до утра раненько. Нікіта, Нікіта, і з'їв бочку жита, я ще дежечку з'їв, ти на лавочку сів, я ще дежечку з'їв, ти на лавочку сів. Прыпыняем наш восеньскі пазнавальны шпацыр па краіне, вяртаемся ў Мінск. Як вы ўжо маглі зразумець, у Мазыры на Гомельшчыне нас прымае ансамбль «Івушка». Ён быў створаны пры Мазырскім цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва ў ліпені 2016 года. За гэты час калектыў узяў удзел у розных фестывалях і конкурсах кшталту «Льняная карусель» у горадзе Карма. А вось як шчыруюць у студыі гуказапісу саунд-прадзюсар Геннадзь Саракваш і спявачка ды педагог Настасья Рачыцкая, зараз убачым. Весело, позитивно, с хорошим настроением работаем. Затупали сивы кони на помосте, приехали, Манечка, ой, твои гости. Замкни, замкни мяне, мамка, у комору, каб не взяли гостики, ой, ты с собою. Что ж, получается очень классно, с моей точки зрения. Как тебе самой нравится? Мне тоже очень нравится процесс. Ну что ж, продолжаем тогда. В прошлый раз ты была у нас в гостях в дуэте с Александром Платином. Ваша совместная творческая деятельность продолжается или вы работаете сольно уже? Мы продолжаем взаимодействовать, но при этом уделяем большое внимание и сольному развитию. А скажи, что нового? Про Александра не буду рассказывать его тайны, про себя, да, могу сказать. А у меня вышла недавно новая песня авторская, которая называется «Все начинается с любви». Бела мене мати, березовым прутом, чтобы я не стояла. С молодым рекрутом, чтобы я не стояла. С молодым рекрутом, а я все стояла. Покуль певни пели, на деле воду ляла. Чтобы не пели, на двери воду ляла. Чтобы не пели, на двери воду ляла. На бойца ходила, что мать не почула, чтобы не сварила, чтоб мать не почула, чтобы не сварилась, а мать не спала, да всё чисто чула, на меня не сварилась. Сама такою была, на меня не сварилась. Сама такою была. Бела мне мати, березовым прутом, чтобы я не стояла. С молодым рекрутом, чтобы я не стояла. С молодым рекрутом. Мы працягваем рухацца па краіне, знаёміцца з адметнасцямі абрадавай дзеі багач. І цяпер завітаем ва Аўрыцкае Гомельскага раёна. Зрэшты, і тут абавязковым рытуалам было, каб у кожнай хаце ў агульную сейку насыпалі па жменьцы жыта з новага ўраджаю. Да пойду я дорогою, эй, да пойду я дорогою, пошу голос доберу. Нехай голос голосою, эй, нехай голос голосою, нехай моя мамка. Ах, и моя мама кочая, эй, няхая моя мама кочая, мне вечеру готовая. Теперь моя семья не веселая. Теперь моя семья не веселая. Теперь мое дитя. Поле. Добры дзень, гаспадыня! Добры дзень! А ці багата ваша хата? Ой, багата! А як вы ўраджай добра сабралі? Добры ўраджай! І бульбачка, і бурачок, і морква, і часнок. Вельмі добра. Ну, калі добры ўраджай, дык насыпце нам на багача. Абавязкова насыплю. О, болей, І болей. вам, людзечкі Так, даражэнькія. поўненькі, чтоб бачонак быў. О, ну няхай у вашым двары ўсяго будзе поўна. І жыта, і пшаніцы, і ячменю. Каб бульбы было шмат. І каб яна не гніла, каб на другі год было што пасадзіць. Каб сена было багата, і каб кароўкі частаваліся ім і давалі вам багата малака. Да свята былі прымеркаваныя самыя розныя прыкметы ды прыказкі. Прыйшоў багач, кідай рагач і з агарода прэч. Да багача баба рабача, а па багачы хоць за плот валачы. У стагнача хопіць хлеба да багача. З добрымі зычаннямі ладу, згоды і багатага ўраджаю абыходзілі госці навакольныя хаты. А на горе мельница, мельница, а на горе мельница, мельница. Ой, мельница, мельница, мельница. А у мельника две дочки, две дочки, а у мельника две дочки, две дочки. Ой, мельница, ой, мельница. Одна Посадаева Ивана, другая Зачапова Степана. Ой, мельница, ой, мельница. За Иваном гарує, гарує, за Иваном гарує, гарує. Ой, мельница, ой, мельница. За Степаном гуляє, гуляє, за Степаном гуляє, гуляє. Ой, мельница, ой, мельница. А на горе мельница, мельница, а на горе мельница, мельница. Ой, мельница, ой, мельница. Бярэм яшчэ адзін невялічкі перапынак, вяртаемся ў Мінск. Працягваю распавядаць вам пра ансамбль «Івушка», што прымае нас у Мазырскім цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва. Штогод калектыў бярэ ўдзел у гарадскім фэсце «Ліся песня народная», дзе сёлета і заняў першае месца. З добрымі пажаданнямі мы мусім зараз аддаць належнае творцам у студыі гуказапісу. Завітаем да саунд-прадзюсара Геннадзя Саракваша і салісткі Белдзяржфілармоніі Настасі Рачыцкай. И ярко, ярко, еще можно настроение добавить, еще ярче. Чтоб я ў цябе ў камору, ой, замыкала. Ці ж я ў цябе, моя мамка, не гарую, что отдаешь мяне замуж, ой, мала. И повторяем. Что отдаешь мяне замуж, ой, молодую, молодую. Дай купи мне зязюленьку, ой, луговую, луговую, луговая. Отлично, продвигаемся хорошими темпами. Скажи, пожалуйста, ты солистка оркестра имени Жиновича. У тебя нет ощущения, что тебя немножко на второй план отставляют? Вы знаете, наш оркестр уже как большой единый организм, и благодаря нашему руководству и главному дирижеру Александру Евгеньевичу Кремко, благодаря подбору грамотного репертуара, у нас есть возможность проявить себя только с лучшей стороны. Хорошо, еще один вопрос. А как в оркестре относятся к твоей сольной работе? Положительно. Все поддерживают, все следят за нашими успехами и развитием. А среди твоих солистов, коллег, нету ревности? Нет, такого у нас нету. Мы, наоборот, стараемся делать еще и совместные проекты с нашими солистами. Вот так. Ну, отлично. Интересно. Успехов вам. Спасибо большое. Ой, ляцелі гусі з браду, ой, ляцелі гусі з браду, ой, ляцелі гусі з браду, сколотили в речці воду, гуляю я, эх, гуляю я. Поколь вода чиста стала, поколь вода чиста стала, поколь вода чиста стала, я с Романом постояла, гуляю я, эх, гуляю я. Роман, Роман, Романихо, Роман, Роман, Романихо, Роман, Роман, Романихо, пусти меня до домику, гуляю я, эх, гуляю я. Я не родну мать мою, я не родну мать мою, я не родну мать мою, буде дети добро знаю, гуляю я, эх, гуляю я. Не так бейте, я в карате, не так бейте, я в карате, не так бейте, я в карате, да еще швальным называть, гуляю я, эх, гуляю я. Где ж ты, шельма, волочилась, где ж ты, шельма, волочилась, где ж ты, шельма, волочилась, что мне вчера уже сварилась, гуляю я, эх, гуляю я. Тебе, мамко, признаюся, тебе, мамко, признаюся, тебе, мамка, признаюся, что с Романом кохаюся, гуляю я, эх, гуляю я. Ён высокий, а я низка, ён высокий, а я низка, ён высокий, а я низка, будет у нас родина близко, гуляю я, эх, гуляю я. Ён чарнявый, я белява, ён чарнявый, я белява, ён чарнявый, я белява, буде пара кучерава, гуляю я, эх, гуляю я. Ён богатый, а я бедна, ён богатый, а я бедна, ён богатый, а я бедна, буде пара отповедна, гуляю я, эх, гуляю я. Ой, летели гуси с браду, ой, летели гуси с браду, ой, летели гуси с браду, сколотили в речці воду, гуляю я, эх, гуляю я. Талакою ад хаты да хаты абыходзілі двары, каб сабраць поўную сявеньку жыта. Усё поле мы вышлі. Ой, межы мы. Ой, на табе, панок, вянок. Ой, дай жа нам гарэлачкі. Ідзе багач, адчыняй дзверы, хто яму рады. Ідзе багач чыстымі нівамі, вязе багаты ўраджай вазамі. Прыйшоў багач, кідай рагач, бяры сівеньку, да сей памаленьку. Багача на пачэсны кут адпраўляем. Воск для свечкі таксама збіралі з усяе вёскі. Запрашалі святара, які запальваў свечку і праводзіў малебен за новы ўраджай і божую шчодрасць да людзей. Пасля лупку з жытам пераносілі на іншае падвор'е і так абыходзілі ўсе хаты, а пасля абносілі багачом статак сялянскай жывёлы. Добры дзень у хату! Няхай жа вам будзе заўсёды багата. Прыскакала восень на залатым канёчку, ураджай, які багаты прынесла гаспадарочкам, дастатку і радасцю людзей адарыла. Ярак жоўтым золатам усё наўкол пакрыла. Багач — абрад, скіраваны на тое, каб забяспечыць сабе добры ўраджай на наступны год. Зразумела, што па ўсёй краіне дзея амаль не рознілася. Каб у вашай хаце заўсёды свяціла сонца, і радасці, і шчасця было бясконца. Жадаю вам часцей усміхацца і новага багача зноў дачакацца. Жніце, жнейкі, не лянуйцеся, на сонейка не дзівуйцеся. Ху! А сонейка не рано, а у нас ніўкі нямала, нямала. Ху! На багачы, усё навокал чыста, хоць рагачы. Будьце здаровы, вясёлы і багаты. Няхай у вас все будзе добра. Жадаю вам Дзякуй. сеять, абсявацца і на другі год новага багача дачакацца. Дайсь Бог, дачакаемся новага багача. А гэты каравайчык, тушкам на вырайчык, аднесіце яго ў неба, хай пачастуюць нашага хлеба. Частуйтесь, люди добрые. Ой-ой, добра. Ой, дзякуй, дзякуй, гаспадар. Смачным. З новага ўраджаю. Вельмі смачна, вельмі. Сама спякла, сама замясіла, сама закваску рабіла. Чакала так вас, чакала. Дзякуй. Добры каравай у гаспадынькі ў нашай. О, якраз і нам дасталося. Падыспань. Thank you. Вот мы и закончили. Скажи, пожалуйста, с каким настроением ты заканчиваешь нашу совместную работу? У меня очень хорошее впечатление от работы. Какие твои впечатления? Мне очень понравилось, и мне кажется, зрителю должно быть интересно послушать нашу совместную работу. Арктиковским господыням хотелось бы отдельную благодарность выразить за то, что благодаря им мы сегодня здесь собрались. Ну, отлично. Спасибо тебе огромное. До свидания. Спасибо. Всего доброго. Вось і завершыўся працэс надання новага гучання, запісанай у Вялікіх Аўцюках Калінкавіцкага раёна народнай песні і нашае пазнавальнае падарожжа па розных кутках краіны. Будзем слухаць, як з гэтага моманту загучыць «Затупалі сівы коні на памосце», дзякуючы намаганням Геннадзя Саракваша і салісткі аркестра імя Жыновіча Настасі Рачыцкай. Я ж традыцыйна прызначаю новае спатканне праз тыдзень. Паедзем у Залатуху Калінкавіцкага раёна. А вы не забывайцеся па нумары, што бачыце на сваіх экранах, тэлефануйце ў рэдакцыю, калі менавіта вы ці ваш калектыў захаваў самабытную народную фальклорную спадчыну. Станьце героем нашага праекта. І не стамляюся нагадваць, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі на нашым YouTube-канале. Вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Затупали сивы кони на помосте, приехали, Манечка, ой, твои гости. Замкни, замкни мяне, мамка, у комору, каб не взяли гостики, ой, да с собою, каб не взяли гостики, ой, да с собою. Ці ж я тебе, моя тонька, гадавала, чтоб я у тебе у комору, ой, замыкала. Ці ж я у тебе, моя мамка, не горую, что отдаешь мяне замуж, ой, молодую, что отдаешь мяне замуж, ой, молодую, молодую. Дай купи мне дядюленьку, ой, луговую, луговую, луговая дядюленька будет куковать, будет мяне молодую, ой, рано побуджать, бо чужая мамка не побудит, только выйди на улицу, ой, дай посудить ленивое, ой, чужое дитя, дай посудить ленивое, ой, чужое дитя.